Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Ведаеце, вельмі шмат апошнім часам у нас было такіх стрымаў эфіраў выключна палітычнай, знешнепалітычнай, сур'ёзнай скіраванасці. І я вырашыў ўсё ж такі з аднаго боку пагаварыць на сур'ёзную таксама тэму, але крыху менш палітызаваную, хотя, да. Тым не менш, Вот и я думаю, хотя. да, тым не менш, сёння у нас у гасцях выбітны беларускі паэт, а яшчэ б я сказаў і бард, выканавец Андрэй Хаданович. Нягледзячы на тое, што і вось спадар Андрэй і мы зараз вымушана знаходзімся ў Варшаве, тым не менш, не атрымалася пакуль завітаць спадара Андрэя да нас у студыю. Відаць, падумаў, што калі прыйдзе ў студыю, то давядзецца падараваць яму мне сваю новую кнігу, і таму вырашыў не ісці, каб не дараваць. Тым не менш, пра новую кнігу мы пагаворым, якую выдаў спадар Андрэй. Новая кніга паэта... Прывітанне, Змітру. Добрый дзень усім, шановныя сябры. Новая кніга Андрэя Хадановича «Фантомныя радасці». Чым адметная гэта кніга, спадар Андрэй? Гэтая кніга, па-першае, яна замежная, для мяне, перакладная. Это кніга польская, выйшла у выдавецтве «Пограничье». 70 тэкстаў, перакладзеныя адным творцам, адным перастваральнікам, выбітным перакладчыкам Адамам Паморскім. Але разам з тым гэта і беларуская кніга, бо злева друкуюцца арыгіналы, справа пераклады, білінгва, радочак у радочак. Гэтая кніга цікавая як проста чытачам беларускім альбо польскім, так і тым, хто захоча параўнаць одно і другое, атрымаць нейкае аб'ёмнейшае ўражанне ад паэзіі. Кніга для мяне доўгачаканая, бо 15 гадоў у мяне у Польшчы кнігі не было, хоць шмат розныя выбітныя перакладчыкі паасобных вершаў перакладалі, але ўрэшце сабралася. Яна на 3/4 выбраная. Это значит, найлепшыя, як мне здаецца, кнігі з 7 маіх папярэдніх кніг, але апошняя чвэрць гэта пад 20 крышачку менш тэкстаў, якія пісаліся ў апошні год. Пісаліся пачынаючы з лета, у жніўні, пісаліся на Новы год. Ёсць, напрыклад, навагодняя паштоўка, якую паклала на музыку Аня Хітрык, а ёсць летні верш на беразе волі, які спяваў у сваёй пратэснай хэпінінгавай дзейнасці вольны хор. А ёсць тэксты зімовыя ўжо 2021 году, калі я ўпершыню пасля гарачай, скажем так, пратэснай восені на некалькі тыдняў трапіў у Польшчу, трапіў на літоўска-польска-беларускае памежжа, у Краснагруду, дзе былі толькі маразы, вялікія сумёты. Упершыню можна было ўзяць паўзу і не бегаючы задумацца пра тое, што са мной і з усімі намі адбываецца, настальгаваць і перажываць за родных і сяброў з другога боку мяжы. І трэба сказаць, што плённы раздражняльнікі такія негатыўныя, трывожныя, а механізмы нейкія плённыя уключыліся, калі казаць пра напісанне тэкстаў.
Спадар Андрэй, чаму чым творчасць паэта беларускага Андрэя Хадановіча зацікавіла польскае выдавецтва? Чаму яны вырашылі, як да гэтага рашэння ішлі, і хто ініцыятарам быў, які бок выдання гэтай кнігі? Инициатором был польский бок. Один из гаспадароў гэтага выдавецтва паграніча Кшыштоф Чыжэўскі, знакаміты польскі філосаф, вандроўнік, інтэлектуал, будавальнік мастоў паміж культурамі, чалавек, які вельмі адкрыты і уважлівы да ўсяго, што робіцца у суседзяў. Пачалося, відаць, з таго, што яшчэ увосені у Быдгашчы некалькі выдаўцоў і польскіх перакладчыкаў досыць на хуткую руку, але адгукаючыся на актуальныя падзеі, стварылі анталогію беларускай літаратуры, паэзіі і прозы. Вельмі стракаты быў склад, 8 жывых аўтараў, паэтаў і перакладчыкаў, і фрагмент з дзікага палявання караля Стаха Владзіміра нашага Семёновича Караткевича, вельмі прыемная для кожнага з жывых аўтараў суседства. І вось Кшыштоф Чыжэўскі пісаў прадмову, і пішучы гэта эсэ, яго зацікавіў, ён зачапіўся за мой верш на беразе волі, ён працытаваў радочкі адтуль пра тое, як кволы заплаканы раб ператвараецца ў героя свабоднага, людзі у народ, а народ застанецца людзьмі. Вось гэтая амбівалентнасць і двухбаковасць, відаць, яго зачапілася. Шмат у нас пра тое, як чалавек ператвараецца ў нацыю, да? Крышачку менш у нас пра тое, што і народ кожны паасобку, да, застаецца чалавекам. Я думаю, адсюль расце зерне зацікаўленасці. А потым я якраз у гэтай фундацыі пагранічча быў на стыпендыі у студзені. Карысць ад сацыяльных сетак. Чыжэўскі назіраў, як ягоны сусед, фактычна мы жылі ў 500 метрах заснежаных, там ці ў кіламетры адно ад аднога, вывешвае разам са знаёмымі краявідамі новыя тэксты, і, можа быць, ён даспеў да такой прапановы. У прынцыпе, афармленне кнігі не новае для польскага чытача. У фундацыі пагранічча, у выдавецтве пагранічча уже некалькі такіх кніжак, гэта серыі «Ініцыял», выходзілі нават беларускія паэты да мяне. Гэта зборнік Алеся Разанова і зборнік Веры Бурлак некалькі гадоў таму. Але таксама літоўскія паэты, англамоўныя паэты, гэта ўсё білінгва. Ну і ўрэшце зразумела, што прыемная для мяне прапанова. Некалькі фактараў адразу супала. Напрыклад, юбілей Чэслава Мілаша, аўтар важны для мяне як перакладчыка, як арганізатара розных літаратурных працэсаў, і для Кшыштафа Чыжэўскага, бо Мілаш праводзіл юнацтва у вакацыі у юнацтве у Краснагрудзе, дзе і я пісаў свае апошнія тэксты. З нагоды 110-годдзя Мілаша ў Кракаве урачысты фестываль, але і Чыжэўскі сам арганізоўваў 30 чэрвеня, у дзень народзінаў набеліста, літаратурныя і паэтычныя чытанні. Карацей, кніга, акрамя таго, што гэта проста факт нейкага Нешта там абарвалася у спадара Андрэя, не бачу я яго. На жаль, зараз я спадзяюся, што ён перападключыцца
до нас. Раз, два, три, четыре. Да, Я перападключыўся. спадзяюся, што я... Раз, два, Перападключыўся. тры, ці чуваць мяне зноў. Да, чуваць добра. Думку не... Даруйце, калі ласка, хтосьці... На чым вы спыніліся ў слуханні майго маналогу? Ой, давайте мы лепей, можа быць, працягнем крыху. Па-першае, я перадам, вось Вікторыя Маляўка перадае спадару Андрэю прывітанне ад выпуска філфака БДУ 2015 года. А я, ведаеце, вот вельмі зацікавіўся амбівалентнасцю і двухбаковасцю, і попрасіў бы вас, можа быць, пачытаць нам гэты верш, каб гэтай амбівалентнасцю пранікнуцца яшчэ глыбей. Гаворка пра тэкст «На беразе волі», так? Так. Які зацікавіў польскага эсеіста. Цудоўна, з прыемнасцю. Адзінае, што я дадам, не кожны раз атрымліваецца пісаць на замову. Звычайна гэта робіцца па нейкіх, рэагуеш на нейкія тонкія імпульсы, вельмі камерныя, вельмі інтымныя. А тут кампазітарка і удзельніца вольнага хору прапанавала напісаць тэкст, каб проста вынік трапіў у іх рэпертуар для іх пратэсных спеваў. Памятаю, што гэта рабілася ў суботу, 15 жніўня, напярэдадні першага такога паўмільённага марша. Абяцанне чагосьці такога і ў вершы. Гучыць прыемна, што так яно і адбылося наступнага дня. На беразе волі. Лета. На беразе волі. Да ранку немного. Стужачка сонца. А потым яшчэ і яшчэ. Воля не ловіцца ў рукі, разліку земнога. Хваля не ловіцца ў рэкі, бо сонцам цячэ. Хваля мацнее, і свет на вачах маладзее. Юны прачнуўся, і слёз не хавае стары. Сонца ўстае і прыходзіць у горад надзея. Дзень надыходзіць, і страх пакідае двары. Двор упадае ў завулак у вуліцу, вуліца скверам, праспектам і плошчам. Сэрца расчуліцца. І ў немагчымую праўду павераць усе. Сонца прыходзіць да ўсіх, не пакрыўдзіць ніводнага, і ператворыцца кожны, каго не вазьмі, кволы, заплаканы раб у героя свабоднага. Людзі у народ, а народ застанецца людзьмі. Памяць герояў святлом ахінаюць нябёсы, сонечнай стужкай, гарачаю сцежкай крыві. Скрадзены голас вяртаецца у хор шматгалос. Лета на беразе волі. Бяры і плыві. 15 жніўня 2020. Ну так, 15 жніўня, а 16 жніўня, я нагадаю, быў той шматсоттысячны марш, які прайшоў па Мінску і не толькі па Мінску. Я зраблю невялічкі анонс. 21 ліпеня, гэта ўжо заўтра, о 18 гадзіне па польскім часе у беларускім доме ў Варшаве, а гэта вуліца Крынічна 6, пройдзе прэзентацыя новай кнігі Андрэя Хадановіча, дзе у добрай якасці вы пабачыце і самого паэта, аўтара, і у добрай гукавой якасці паслухаеце яго вершы, якія ўвайшлі ў кнігу вось гэтую, пра якую мы зараз і гаворым, фантомныя радасці. Спадар Андрэй, калі мы ўжо закранулі тэму падзеяў жнівеньскіх, восеньскіх, зімовых і гэтак далей, я б ваше меркаванне хацеў спытаць. Вот ўсё ж таки мы не адзін раз у эфіры з рознымі людзьмі гаварылі на тое, колькі вершаў, колькі песень было напісана
пад уплывам ад гэтых падзеяў, які там вот імпульс, там не імпульс для творчых людзей дало тое, што адбывалася ў Беларусі, вот, і адбываецца ў Беларусі па гэты час, бо і зараз з'яўляюцца новыя вершы і песні і гэтак далей. Але на ваш погляд, як гэты год змяніў беларускую літаратуру, беларускіх літаратараў, вас асабіста? То мне здаецца, што дзесяцігоддзямі нашае рушанне, змаганне, крочанне да незалежнасці і да стварэння, так напраўду, вольнай Беларусі, беларускага грамадства адбывалася пад знакам культуры, пад знакам вершаў і песень, пад знакам класікі ад Богушевіча і Купалы, і Богдановича да Караткевіча і Быкова, да? Так і сучаснай актуальнай літаратуры. Просто сёлета, апошні год, 20-21, гэта зрабілася ў 10 разоў відавочнейшым, як у 10 разоў нас поболела, скажем, у незалежнай Беларусі, унутры Беларусі. Фактычна гэтыя дзве Беларусі амаль што супалі. І мы за крок сапраўды на беразе волі знаходзімся. Не стамляюся паўтараць, што мы знаходзімся як у дзіцячай казцы, хоць яна часам бывае вельмі жахлівай, але казачна разведзеныя берагі добра і зла. І калі з аднаго боку цалкам пазбаўленая культуры і варожая культуры чорная агрэсіўная маса, то з другого боку ходькі не ходькі, як бы воленс-ноленс, культура робіцца з зброяй вось гэтага нашага слаўнага гадавога мірнага, так, не гвалтоўнага супраціву. Пачынаючы ад самых наіўных крычалак і надпісаў на транспарантах, праз цудоўныя працы дызайнерскія Цэслера і камічныя куплеты Маргарыты Леўчук у інтэрнэце, да найнавейшых вершаў, песень і кніг. Мне здаецца, што вот дзесьці неўзабаве пачнуць з'яўляцца вялікія творы. Пакуль Беларусь робіцца як бы аб'ектам асэнсавання калумністаў, публіцыстаў, дакументалістаў, але і глыбокіх мысляроў. Уже мне асабіста хочацца прачытаць арыгінал кнігі, скажем, Вольгі Шпарагі пра беларускую рэвалюцыю, якая па-нямецку у Зоркамфе з'явілася зусім недавно. Але зразумела, што паэты і аўтары песень маюць тую перавагу, што яны могуць не чакаць доўга, так? Яны могуць рабіць свае водгукі, свае творы з першай рэакцыі. В этом сэнсе паэты ніякія не унікальныя, яны такія самыя грамадзяне, як і іншыя нашы суграмадзяне. Ім нам баліць у нас тыя самыя страхі, кашмары, але і пазітыўныя ўзрушэнні і надзеі на тыя самыя эмацыйныя арэлі ад зараз мы пераможам, да зараз нас расстреляюць, да, і десяткі разоў туды-сюды і назад. Просто у паэтаў, у спевакоў, у аўтараў тэкстаў, так, у перакладчыкаў таксама вершаў і тэкстаў ёсць інструменты для хуткага адносна да ператварэння гэтых эмоцый у словы. Разам з тым, вот такая непасрэдная рэакцыя на тое, што адбываецца з усімі, канешне, яна небяспечная скотваннем у публіцыстыку.
да, самымі найлепшымі намерамі пішуцца не заўсёды найлепшыя тэксты. Хоць калі гэтых тэкстаў ствараецца цэлы вал, цэлая лавіна, зразумела, пачынаюць працаваць механізмы нейкага адбору, пераходу колькасці у якасць. Звярніце ўвагу, як улетку і увосень на сайце, напрыклад, Вірбай, стваральнікі сайту выбіралі проста ў інтэрнэце і стваралі падборкі паэзіі. Здаецца, іх 5 цягам пары месяцаў выйшлі, і ўражвае не толькі колькасць, але і цікавасць, і добрая паэтычная якасць таго, што з'яўлялася. Я не магу не адзначыць свайго сябру і калегу, яго ўжо міжнародныя прэміі, узнагароды адзначаюць, але і я сваё словечко дадам слоўка. Зміцер Строцаў, Дзіма Строцаў, які выбраў, мне здаецца, правільную і грамадзянскую, і паэтычную пазіцыю, просто крок у крок, ідучы з беларускім грамадствам, фіксаваў гэтыя змены з весны і лета па канец года, і так паўстала кніга «Беларусь апракінута» альбо «Беларусь перакуленая» у беларускай версіі. Мне імпануе Дзіміна адкрытасць, ён радасна пагадзіўся ператварыць першую публікацыю кнігі у білінгву, і моя версія, мае перастварэнні гэтых тэкстаў туды увайшлі з правага, скажем, боку ад левага боку арыгіналу. Як увайшлі невялічкія ўкрапленні і з іншамоўных перакладаў на літоўскую, на польскую, на украінскую мову. Мне здаецца, гэта і каштоўны паэтычны, але і гістарычны дакумент усё ў адным. Цудоўная паэтычная оптыка, спалучаная з такім, можна сказаць, напаўдакументальным, напаўрэпартажным падыходам. Мне здаецца, такой паэзіі у нас яшчэ не было. Лепшая яна, горшая ад таго, што да чаго мы прызвычаіліся, хай разважаюць спецыялісты, літаратуразнаўцы, літаратурныя крытыкі, але не выпадкова яна зацікавіла самыя шырокія чытацкія колы, як у нас, так і за мяжой. Але такія прыклады можна множыць, згадваць цікавыя тэксты Уладзя Лінкевіча, які свой кароткі восеньскі турэмны досвед зрабіў матэрыялам таксама для новай оптыкі і новага нейкага такога новай арганізацыі голасу. Гэтыя тэксты таксама гучаць амаль дакументальнымі, але над гэтым надбудоўваецца трывожная, амаль сюррэалістычная фантасмагорыя, і яны чапляюць за жывое гэтыя тэксты. Але прыкладаў такіх маглі быць дзесяткі, хай не абражаюцца тыя, каго я проста зараз не згадаў, забыў, ці не паспяваю зараз згадаць. Вы ўжо закранулі гэтую тэму, мне проста цікава, сапраўды вельмі шмат з'явілася вершаў, песень, як я ўжо сказаў, але вось да вас пытанне найперш як да эстэта ад паэзіі. От часам чытаючы напісанае нешта там на злобу дня, ці вось пад эмоцыямі ад пабачанага, там пачутага, не было у вас такога пачуцця, лепш бы ты не пісаў гэтага, чым напісаць такое. Ці хай творыцца ўсё, што творыцца, а потым гісторыя рассудзіць, што застанецца, што пойдзе некуды, што не застанецца. Безумоўна, у мяне былі дзесяткі такіх секунд, лепш бы ты, яшчэ ты гэтага не пісаў, але гэта такая драбяза на фоне радаснага здзіўлення ўсё-такі ад таго, што былі такія, а былі і іншыя здзіўленні. Вось гэты чалавек, якога я там і дзякую, я блізка не ўспрымаў як паэта, паэтку, раптам,
так зачапілі, я так радасна здзіўлены, што гэта магчыма. Ёсць аўтары, якія самі сябе перарастаюць, здзіўляюць, і гэта вельмі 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 цікава. А так, безумоўна, як вы кажаце, спадар Дмітро, гісторыя, ну, штосьці сплыве, а штосьці, безумоўна, застанецца. Мы, можа быць, яшчэ так до конца не бачым, калі падзеі мінуць, калі мы непазбежна пераможам, адразу зробіцца відавочна. Адны тэксты састарэюць разам з рэальнасцю, якая іх спарадзіла, а другія, якія зачапілі штосьці глыбокае, універсальнае, застануцца актуальнымі у нашай лепшай новай светлай будучыні. Давайте, карыстаючыся момантам, можа быць, яшчэ адзін верш з вашай новай кнігі «Фантомныя радасці». Давайте я таксама пра гэтую светлую будучыню, пра якую дазволіў сабе памарыць на Новы год. Гэта таксама тэкст, які па-свойму пісаўся як замова на просьбу, на прапанову, а не хітрык. Яна ў крыху скарочанай версіі, яе спявае 3 куплеты і прыпеў, у большай версіі 5 строф з назвою «Навагодняя паштоўка». Зразумела, Новы год мінуў, мы чакалі, што ён прынясе якаснае абнаўленне, чаканні нашыя зацягнуліся, а вось традыцыя пісання паштовак засталася актуальнай. Я рады, калі натхню кагосьці таксама іх напісаць і даслаць на вядомыя адрасы вядомым адрасатам. Навагодняя паштоўка. Будем гатаваць на святы печыва, рыхтаваць прэзенты і дары. Будем жыць бясстрашна і бяспечна на сваёй зямлі, гаспадары. Кантрабанду Деда Мікалая на аленях прывязуць табе і запаліць зорачка малая ёлачку па схеме БЧБ. Нашы зоркі вернуцца на сцэну, удзячную улюбёным галасам, бо свабода і любоў бясцэнныя. Іншае накалядуеш сам. Вандраваць не толькі ў самалёце, не баяцца крокаў уначы, ва ўсю мощь не гнаць па галалёдзе, а на святы печыва пячы. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат. Краты — гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Я спыняюся вось над гэтым вобразам, чаму з усёй найбліжэйшай светлай будучыні я выбраў вобраз вось пячэння печыва на святы, пры тым, што я нулевы, у прынцыпе, нікчэмны кулінар і пекар. Мне здаецца, дзесьці падсвядома адгукаецца наша захапленне жаночай роляй, жаночым вобразам у нашым паўставанні грамадства, у нашых пратэстах. Сапраўды тут маглі быць словы удзячнасці нашым жанчынам, жонкам, маці, сёстрам, дочкам і гэтак далей, без якіх усё было б нашмат больш брутальна, змрочна і безнадзейна. Так мы адчуваем сябе людзьмі, адчуваем сябе грамадствам, адчуваем сябе Беларусю, адчуваем прысутнасць любові ва ўсім тым, што мы робім. Спадар Андрэй, такое можа быць не вельмі прыемнае для любога беларуса пытання. Не проста для любога, а для таго, найперш, хто вымушаны быў пакінуць радзіму. Зараз адбываюцца такія падзеі, што адмыслова выціскаюцца
з краіны эксперты, журналісты, палітолагі, тыя ж самыя пісьменнікі, літаратары. Вось і вы зараз за мяжой. І я за мяжой, таму што ў мяне няма магчымасці працаваць з Мінску, таму я працую з Варшавы. Бахарэвіч за мяжой. Ну, для нас можа быць, я не ведаю, цяжка, але недзе можа быць эмацыйна, ці я не ведаю, як тут правильно сказаць, можа і прасцей, можа не прасцей, але мне падаецца, што для чалавека творчага гэта яшчэ цяжэй. Вось гэтая сітуацыя, назовём это так. Як вы гэта ўспрымаеце? Як на вас гэта яна ўплывае? Ну, па-першае, вы рана мяне запісалі ў нейкую тэндэнцыю. Я на планавай стыпендыі, на якую збіраўся паехаць на пачатку ліпеня, і я маю зваротныя квіточкі на 31 ліпеня. Ну, я таксама лічу, што я ў камандзіроўцы, хоць, праўда, зваротных квіточкаў не маю. Пытанне вось у чым, у тым, што я 4 разы, з'язджаючы ў Польшчу, 4 разы вяртаўся пакуль, а сёння я ўпершыню задумаўся, ці варта рызыкаваць, бо сістэма як бы распярэзалася канчаткова, і дайшлі да ўсіх сяброў, калегаў, найбліжэйшых паплечнікаў, дайшлі да маёй канкрэтнай, да маіх арганізацый, да беларускага пэн-цэнтру і да незалежнага саюзу беларускіх пісьменнікаў з рэпрэсіямі. Таму варта, канешне, узважваць, дзе чалавек, ну, можна сказаць так, разважаючы прагматычна, дзе чалавек прынясе большую карысць. Да, я прыводзіў прыклады Цэслера, Маргарыты Леўчук, такіх прыкладаў магло быць больш. Вольнага хора, які вось з дня на дзень, не сумняюся, будзе трыумфальныя канцэрты даваць у Познані, у Вроцлаве. У свеце неабмежаванага інтэрнэту не так істотна, дзе ты знаходзішся, як істотна, пра што ты думаеш і да каго ты звяртаешся. Калі адрасат нашых выказванняў, нашай дзейнасці, вашай, шаноўнай Зміцер, працы, гэта беларускія гледачы, чытачы, беларускае грамадства, то гэта несмяротна апынуцца тымчасова, да, часова на нейкай бяспечнай адлегласці, да, істотна разумець, што ты частка тых працэсаў, якія адбываюцца ў Беларусі і звязаныя з Беларусю, не страціць сувязь з беларускім грамадствам і патрэбамі дня з аднаго боку, а з іншага боку не губляць за патрэбамі дня, паколькі гаворка пра творчасць, да, і нейкага таксама універсальнага вымярэння, спрабуючы рабіць тое, што будзе патрэбнае і заўтра таксама. Тым, хто зноў-такі непазбежна будзе вяртацца у лепшую Беларусь, займаючыся новымі чарговымі руціннымі справамі, якія перад намі паўстануць. І так, безумоўна, будзе. Спадзяюся, што найбліжэйшым часам. Ну, а пакуль самым набліжэйшым часам 21 ліпеня 18:00 Беларускі дом у Варшаве, вуліца Крынічна, 6. Прэзентацыя новай дзвюхмоўнай кнігі выбітнага беларускага паэта Андрэя Хадановіча «Фантомныя радасці». Ну што ж, будзем рады, я вельмі спадзяюся быць таксама на гэтай прэзентацыі, таму мы з Андрэем Хадановічам будзем вельмі рады бачыць усіх, хто таксама знойдзе час і магчымасць завітаць на гэтую імпрэзу. Дзякуй вялікі, спадар Андрэй. Заклікаю, дарагія сябры, я дакіну слоўца. Імпрэза таксама будзе дзвюхмоўнай і аб'ёмнай. Акрамя мяне будзе
Адам Паморскі чытаць па-польску. А таксама я спадзяюся, што арганізатары падгоняць гітару, і мне ўдасца паспяваць песень, якіх напісалася і наперакладалася за гэты год. Як пратэсных песень і песень салідарнасці апошняга часу, так і нейкую сваю нетленку таксама. Дарагія сябры, прыходзьце, буду рады обменяться позірками, поцісками, абдымками, падтрымкай. Ну і, шановны Зміцер, дзякую. Дзякую вам, спадар Андрэй. Зміцер Лукашук, Андрэй Хаданович у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.